Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо з вами працягваць нашу працу над DLC. Што там будзе, яшчэ не ведаю, але што атрымалася. Гэта пабудавалі паласу узлётна-пасадкавую і ангар. Так што глядзіце адбіўку і хутка пачынаем. Нагадаю вам, што ў минулай серыі мы з вами пабудавалі вось гэты цудоўны ангар. Дарэчы, у ім была карусель, я вельмі гэтаму здзівіўся. Раней лічыў, што тут проста уязджае самалёт. Ён становіцца проста недзе тут у цэнтры, сервісуецца, так, рамантуецца, ўсё там у ім направляецца, а потым ён жа ж выязджае не туды, яго разварочваюць, вось, і ён выязджае сюды. Так я думаў, а аказваецца, што карусель выкарыстоўваецца ажно для 3. Бачыце, як усё вельмі зручна. Ну, карацей, вельмі карысная прылада, я ўпэўнены ў гэтым. Спадзяюся, што ў кожным ангары такая маецца, а мы з вами будзем браць наступную задачу, якую будзем сёння выконваць. І так, у нас наперадзе яшчэ засталося толькі 2. Нам трэба пабудаваць тэрмінал. Даволі доўга гэта ў нас будзе, таму бяром гэтую задачу і шукаем, да каго нам трэба падбегчы, пад'ехаць і што там яшчэ, каб атрымаць нейкія інструкцыі. Вось бачу, недалёка зусім, так што літаральна секунда. We used to hold events and small competitions at this former gym. It was really a luxury for some kids to be here. Of course, there were spoiled brats like my brother who didn't want the ordinary kids to come. I trained twice as hard just to make sure he lost every match. Now an imposing terminal with a restaurant will be built here. The plans include fancy facades and a nice terrace, infrastructure to hold air shows, and special theme events for families and sports fans. Good luck executing this one. Нейкая дзіцячая траўма ў гэтай дзяўчыны наконт свайго брата і гэтак далей. Так, нам спачатку трэба прыбраць будзе смецце. Я бачу, ўжо тут каменьчыкі адпаведна будуць складзеныя. Усталюем кран. Зараз паглядзім, што ад нас будзе патрабавацца яшчэ. Так, вось наша смецце. Праўда. Няўжо толькі пара каменьчыкаў? Ну, глядзячы на тое, як гэта выглядае, давайте гэта зробім за пару хвілін. Для вас гэта літаральна будзе імгненне, таму што будзе аўтаматычная склейка, а для мяне гэта ўсё ж такі сапраўды будзе пару хвілін. Так што паехалі. Вось наш апошні кавалачак. Камінчык, а не кавалачак. Так, ну і бачыце, у нас далей трэба будзе выраўноўваць гэтую зямлю. Флэтен. Гэта рабіць плоскую. Так, прыбіраем наш кран адсюль, каб можна было гэтае зрабіць. Так, звычайна флэтен, яно ж робіцца з дапамогай бульдозера, правда? Зараз гэта я хочу спраўдзіць. Кампанія, ой, не тое. Сюды. Так, з дапамогай бульдозера. Дзеля гэтага у нас ён, дарэчы, тут недалёка вельмі стаіць. Нам трэба проста ў яго скокнуць. Так, сюды. І дзе ён? Вось ён. Ну што, у гэты раз пад добрую музыку. Паехалі. You gotta take control, life's too short. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best. So put your hands up to the sky and live your best life, alright. Don't just let it go by, just try. Цудоўненька, выдатненька, вы толькі паглядзіце, як хуценька і прыгоженька атрымалася. Так, хаваем нашу прыладу вось тут. Аккурат за плотом. Так, сыходим. Добро, давайте похожу. Эй. Просто. Так, кроссфит. Трэба зараз выкапаць яміну, якая будзе вялікая. Слухайце, шмат часу в ідэале трэба. Так. Сюды шукаем. Вось ён наш цудоўны. Вось. Дзе ён?
Выдатненько стоїть. Поехали. You gotta give it all your best, so don't let go. Take control. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best, give it all your best. Hey, yo, never gonna stop, no way, no. Yelling out, hey, yo, headed to the top on our way, yo. You gotta make change, yeah, there's gonna be a little pain, but nothing's worse than staying the same. So light that flame, put the work in, go claim everything you want in this place. It's time to go fast, know that energy is all cash. You could get it all if you never give up, no slack. Headed to the top is a mystery, your own path. Never gonna stop, no, you got this, never go back. I know it gets hard. І нарэшце мы завершылі. Нарабілі гурбаў сабе тут. Як мы гэта будзем выпраўляць, халеры яго ведалі, неяк выправім. Мяркую, што гэта як заўсёды адбудзецца аўтаматычна, але тым не менш нам прыйдзецца яшчэ папрацаваць. Так, зараз мы складаемся, адцягваем наш велічэзны экскаватар у бок. Мне падаецца, трэба праз дарогу яго працягнуць. Так, чамусьці ніхто смецце не прыбраў, хаця мы яго адставілі ў бок. І наступная задача у нас гэта трэба прывезці шмат матэрыялаў з крамы. Як заўсёды нам гэта дапаможа ман з зялёным прычэпам. Вось, а пакуль што я вельмі спадзяюся, што нам больш не трэба будзе тут нічога капаць. Усё ж такі. Вось, а пакуль што нам трэба павярнуцца, развярнуцца, пад'ехаць. Так, вось так. Зрабіць цудоўненька, сыскочыць. І скокнуць адразу ў чырвоны, з'ездзіць у краму і разгрузіцца. Вось такі вось план. Пагналі. She stole a smile and my heart responded. She's everything I never knew I wanted. And money won't buy her happiness. Yeah, she's my kind of glamorous. Natural beauty, what it's all about. Tell something to me, can't figure it out. I never thought that I would find someone that I can't resist. This might be as close to heaven as I will ever get. I see perfection and a heart of gold. Always got my attention, beautiful soul. Beautiful soul, heart of gold. Beautiful soul. Ачмурэць. Шчыра кажучы, гэта найбольшая колькасць, мне падаецца, усяго таго, што мне трэба было купіць, прывезці. Я спадзяюся, вы заўважылі, як я акуратна ехаў, апроч аднаго моманту з машынаю. Але каб усё гэта раскідаць, патрэбілася вельмі шмат часу. Добра, мы зараз прыступім да наступнага кроку, і трэба будзе заліць да гэтага бетон. Літаральна зараз і пачнем. Все, спыніся. Так, выдатна, мы скончылі гэта, зараз складземся. Ногі гэтыя прыбяром і адразу назад, таму што мы залілі, а што залілі нейкую коробку, а што ў гэтай коробцы невядома. Так, няхай сабе стаіць, штосьці там будзе. Упэўнены, што штосьці будзе. Я таксама упэўнены ў тым, што гэта не апошняя праца наша па заліўцы бетону, а таму мы зараз скочым у кран і пераносім усё, што ад нас патрабуецца, на працоўную пляцоўку.
Выдатна. Надышоў час, каб мы распаковывалі ўсё, што тут мы самі сабе навезлі. Так, прыбраць вось сюды. Так будзе лепш, правда ж? Так, і ісці распаковываць. Цікава, распакоўка гэта што? Ён зараз будзе бэлькі гэтыя вось бетонныя усталёўваць, ці як? Так, у нас па сутнасці зніклі толькі цэмент. Знік. Што зараз у нас? Ага, распакаваць трэба металёвыя канструкцыі. А яны у нас дзе? Вывучаюся. Вось так, добра. Што зараз зменіцца? Ага, нейкія слупы з'явіліся. О, дарэчы, вось яны. І нам яшчэ, ого, нам яшчэ трэба будзе прывесці гравій. Зараз вось на гэтую пляцовачку маленечкую. То бок слупы трэба усталяваць ужо апасля. Так, добра. Давай скочым у наш грузавік. Цудоўнейшы, які он... Вось, ён стаіць у нас побач, мне падаецца. Цудоўна. Адразу на ім скочым у завод. Вось ён. Так, ну і калі нам не хопіць аднаго разу, то мы сюды яшчэ павернемся, так што под добрую музыку завезем гравій і усталюем гэтыя слупы, а далей паглядзім, што нам яшчэ трэба будзе зрабіць. I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Said I might be right as spinning. Ever since our hearts been missing. Выдатна. Супер вынік. Яшчэ бачыце, у нас у кузове з другой паездкі засталося шмат. Так, гэта мы адстаўляем у бок. Можа было б, дарэчы, на гэтым баку, але няхай там будзе разам з усёй астатняю тэхнікай. Так, тут у нас самалёт. Не, ось так станем. Каля бетонавозу. Карацей, наступнае трэба укампактаваць гэты гравій, так. Гэта лёгка. Гэта у нас знаходзіцца вось тут недзе. О, вось ён. На гэта мы хутенька перамясцімся. Вось закампактуем, а потым трэба усталяваць бэлькі бетонныя. The great big leaves laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home is just you and me. I thought you were the one for me. That's why I give you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. You meant the world to me. You meant the world to me. Добре, добре. Зроблено з кобри, як звичайно. Так, сходимо. У нас розпаковочка наступна. Нам треба зараз покласти ось гэта і будемо заливати бетон. Після гэтага, я мяркую. Там дошки, там металоконструкції, так і ёсць. То бок треба скончыць адразу у наш бетоновоз. Ну і працягваць усё гэта і рабіць як мага хутчэй, таму што наперадзе яшчэ даволі шмат працы, як бачыце, няма яшчэ 40%. Ну што, пагналі. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Складаемся. Літаральна секунда на гэта нас патрэбілася. Так, спаўзаем з гэтай зоны. Ну, не шмат што змянілася, але трошачку змянілася. Так, зноўку скочым у наш цудоўны і высачэзны кран. Бяром пакуначкі і складаем туды у нашу тыпу пабудову, тыпу гэтую не клетку, як краты гэтыя. Добре, працягваем. On and on
хутенька, я б нават сказаў імгненна. Прыбіраем, як заўсёды, у бок, а то яшчэ прыйдзецца скакаць узад і перад тут. Я ведаю, гэта магчыма ў гэтай гульні. Нам трэба зараз распакавацца, мяркую, што далей зноўку трэба будзе бетон заліваць, вось гэтыя элементы чырвоныя, яны менавіта для гэтага і існуюць. Так, о, бачыце, слупы з'явіліся. Добра, ну і гэта мы адразу таксама распакуем, мяркую, што гэта не пашкодзіць. Больш слупоў, нейкі другі паверх з'явіўся. Супер. Так, значыцца, мы зараз скочым у наш бетонавоз, заліваем слупы. Slants through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. О, выдатна. Так. Прыбраць трэба, правда? Давай, другі паверх і... Оу, чакай. А дзе сцены? Префабрики... А, трэба будзе ехаць за імі. Бо яны ўжо зробленыя былі. Так, вось наш ман стаіць, адразу мы на ім метнемся туды. Прывязем, будзем усталёўваць. Зразумела, ажно 4 сцяны, я мяркую. А не пакункі. Калі пакункі, то гэта будзе доўга. Ой, як я не люблю, калі шмат сцен. Чакай, Prefabricated. Гэта у нас ёсць фабрыка, наколькі я памятаю. Яна вось тут на мапе выглядае нібы акенца. Во, сюды. Вось яно так. Значыцца, становімся на зону загрузкі. Зараз з вами паглядзім, колькі ж там пакункаў усяго будзе. Бо калі 2, гэта добра. 1 яшчэ лепш. Але калі больш, ну, вядома, што гэта будзе. Гэта будзе вельмі складаней. 2 пакункі, адное і другое. Загрузіць. Цудоўна. Бачыце, 2 пакуначкі. Супер. У такім выпадку пачынаем. Зараз пад добрую музыку ўсё гэта будзем рабіць. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Так, ну вось мы скончылі амаль што працы. Нам трэба зараз заліць бетон будзе. Зноўку мы вяртаемся ў наш бетонавоз. Зараз прыбяром вось гэтую нашу ману. Гэтага нашага мана. Каб ён не перашкаджаў, спадзяюся, нам больш не спатрэбіцца кудысьці ляцець, каб гэта было пільна, каб нешта там падабраць, прывезці, ўсё такое. Не хачу. Хачу працаваць як мага хутчэй і эфектыўней. Вось гэта моя мэта на сёння. Так, што я тут балакаю? Усё, давай, паехалі працаваць. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live, I want to take it. Цудоўна, вельмі хутка, мне гэта вельмі падабаецца. Так, складаемся, прыбіраемся. Куды граві прыві? А, во, бачу. Я ўжо спужаўся. Я не пабачыў, што ў нас там яміна малая была. Я спужаўся таго, што недзе там будзе трэба размяркоўваць на нейкай дужай пляцоўцы. І ўсё такое. Дзякуй Богу. Так, у мяне там быў граві, дарэчы. Ці яго хопіць? Давайте зараз гэта спраўдзім.
Выдатна. Выдатна. Все хапіла, можна ставіць сюды. Неяк там яшчэ трэба яго ўтрамбаваць. Добра, калі так, то так. Сыходзім, трамбоўшчык на тым баку знаходзіцца, таму худзенька пераходзім у яго. Пад'язджаем, трамбуем, гэта таксама не зойме шмат часу, таму што пляцовачка-то маленечкая зусім. Готова. Вось і ўся справа. Літаральна хвіліначка, не больш, можа нават менш. Так, нам трэба зараз будзе распакаваць матэрыялы, а тым іх усяго 2 пакуначкі. Зараз паставім гэтую прыладу на месца. Ось так. Сышлі. Божа, да што з гэтай камерай не то? Так, хадзі сюды. Давай, распаковка. Потым будзе заліўка бетону, 100%. Правда? Пытанне дзе? Пытанне... Адказ маецца тут, пытанняў няма. Давай, скотчым бетонавоз, паехалі залівацца. Вось і ўсё. Літаральна 10 секунд. Складаем, мне больш часу заходзіць на тое, каб скласціся, раскласціся, даехаць і што падобнае зрабіць, разумееце? Так, ставім гэтае на месца. І трэба яшчэ раз перасунуць, так, 3 пакункі, якія ў нас стаяць там на складзе. Давай, сыходзь, мы лезем у кран. Наступны крок наш, гэта будзе распакоўка. Так, гэта трошку ўжо надакучвае. Я вам шчыра кажу, у нас 63% усяго маецца, і там, я ўпэўнены, пабудаваліся адмостка, ці як яна называецца. Каркас гэты дзеля таго, каб заліваць сцены, і зараз нам трэба заліць сцены. Штосьці тут, я кажу, з размеркаваннем рознакшталтавых гэтых вось прац, яно трошачку нават зашкальвае. Але было б горш, калі б гэта яшчэ і адымала бы шмат часу. Уявіце сабе, калі б пры такой колькасці працаў, правда, распакоўкі, запакоўкі, гэтых далей, ты бы спатрэбілася, напрыклад, на кожны этап, ну, не хвіліну, як тут, ці 5 хвілін, а, напрыклад, паўгадзіны. Такое себе, правда? Ну что, расклалася? О, выдатна. Ой, цудоўна. Усё, пачынаем пад добрую музыку. Вось яны 100%, нам трэба зараз прыбрацца ў сраку адсюль ужо. Так, ще трэба будзе прынесці. А, гэта панелі, дарэчы. Гэта будуць панелі, гэта ўжо не тычыцца бетонавозу, таму яго проста тут кінем. Давайце зробім гэтыя вось бетонныя пакуначкі нашы і перакрыццё хіба што будзе. Давай, паехалі. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Ну
Ну вось, ужо штосьці, мы ўжо не ляцім тут і не робім па аднаму этапу, мы адразу 3 вам паказалі. А гэтае мы проста прыбярэм, каб яно не мяшалася. Вось зноўку вось тут паставім. Тут яно 100% не будзе нікому перашкаджаць, а мы распакуем наступныя пакуначкі. Гэта ў нас лісты, якія звычайна ідуць ці то на сцены, ці то на дах. Перакрываць яго ад дажджу і ўсё такое. Ну вось, гэта дах у нас аказваецца зараз, тому мы зараз і будзем яго усталёўваць на сваё месца. Паехалі. Так, нягледзячы на тое, што нам карцінку гэтую сапсавала зараз нейкая функцыя дзіўная. Халера паедь. Так, у любом выпадку нам трэба далей працаваць на кране, таму не перарываемся, а цягнем усё, што ад нас патрабуецца. Town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight, yeah. We are heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight, Так, зноўка мы зрабілі невялічкую такую вось блок задач. Некалькі даставак, некалькі перацяжак, некалькі разборак, зборак і гэтак далей. Зноўку нам трэба распакаваць матэрыялы, мы набліжаемся ўжо да фіналу. Да фіналу будаўніцтва, бо у нас 76%, правда? Трэба усталяваць яшчэ сходы. І штосьці мяне пужае гэтая вось назва Precast Element Concrete толькі з-за таго, што я не бачу, каб яно... Вось гэтыя сходы нам трэба тут усталяваць, мяркую. Я спадзяюся на гэта вельмі. Кажа, калі гэта трэба будзе адкульсьці вясці, ну гэта будзе такое сабе. А давайте мы спачатку яшчэ вось гэтае прыбяром, бо яно 100% нам тут больш не спатрэбіцца, бо мы выкарысталі ўсе блокі, якія там знаходзіліся. Так, гэтае смецце толькі заважае нам тут. А пры гэтым пры ўсім. А пакуль што, слухайце, атрымліваецца няблага. Так, я б сказаў, нават ёсць нейкая дызайнерская думка. Што тут невядома, тут што будуць пазычаць лыжы, халера ведае. Гэта больш падобна на туалет, такое паўкруглае. Ну, няхай, добра, палезлі ў кран. Спадзяюся на тое, што зараз яно з'явіцца. Вось гэтае, так, з'явіліся. Цудоўна, па добрую музыку працягваем. Мяркую, што таксама нейкім блокам далей пойдзе яшчэ заліўка бетону, там і гэтак далей. Цудоўненька складаемся. Як я казаў, усё залілі, нейкая сцэна атрымліваецца, ці штосьці падобнае. Можа, слухайце, рэстарацыя са сцэны. Не ведаю. Так, прыбіраемся. Трэба ось апошнія нашыя пакуначкі. Адні з апошніх пакуначкаў нам пераставіць на сваё месца. Я мяркую, штосьці нават распакаваць. Ну, карацей, хутчэй за ўсё зробім зноўку блок. Там разбірацца будзем ужо пазней. Што там было зроблена, а што не. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand
to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through? In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. Усё, дзякуй Богу, што гэта блізка да свайго завяршэння. Уже, слухайце, 96%, нас тут нават прымусілі пакапаць троху траншею. Уявіць сабе, так. Чаго не было, халера, не ведаю колькі ўжо, але вельмі даўно. Зараз нам трэба гэтыя 4 палеты перанесці ўсё, што засталося ў нас на той пляцоўцы, куды мы складваем усё тое, што набылі і прывезлі сюды. Гэта азначае, што мяркую, дрэвы, ўсё ж такі, гэта апошні этап будаўніцтва. Хутка давайте мы гэта спраўдзім. Сядзем у наш кран і перанесем на той бок. Як бачыце, ўжо мы працуем на іншым баку ад гэтага будынку. Спадзяюся, усё адбудзецца хутка для вас, дык дакладна. Для мяне трошачкі яшчэ патрывае. Так што давайте пад добрую музыку, як заўсёды. Так, усё ходзім і бежым распакоўваць тое, што мы зараз там прынеслі. Распакоўка, я так мяркую, што гэта ўсё ж такі будзе пасадка ў гэтую траншею, правда? Не, штосьці перашкаджае. Кран перашкаджае. Ну добра, давай прабяром. Гэта даволі хутка. Так, паглядзі толькі, чакай, ну што гэта камера ўсё лётае ды лётае. У нас 100%. У нас 100% і там бульдозер толькі перашкаджае, бачыце? Зараз мы яго трошачкі прыбяром, а ён... дзе? Во ён. Уся тэхніка прыбраная. Нам засталося толькі паразмаўляць. Давайте падсумуем усё, што мы зрабілі. Як бачыце, калі мы тычымся таго боку, то мы там яшчэ залілі фонтан.
Так, давайте падбяжым, покажу вам. Апроч таго, што мы усталявалі гэтае дрэва, мы залілі яшчэ тут фонтан нейкі, потым пляцоўку забамбілі, гравія насыпалі, дзіцячую пляцоўку сабралі. Карацей, тут было даволі шмат. На тым баку мы зрабілі такой самую пляцоўку, пад'езд і усталявалі яшчэ і хмызы. Ну што, я гатовы прымаць фінальны вось гэты вынік. Я спадзяюся, вы таксама. Паехалі. The airport project is not only intended to give the city more prestige, but also to bring people from all walks of life to this place. With this terminal, we have almost completed the work to make the place an experience for everyone. The only thing missing is the control tower. That will certainly not be an easy job. See you soon. Так, гэта была не канцэртная пляцоўка, але рэстарацыя. Добра, тэрмінал пабудаваны. Цудоўна. Шчыра скажу, што я чакаў не такіх дробязных працаў. Сапраўды, не настолькі падрабязна, каб гэта было, бо неяк ужо прызвычаюся да гэтай гульні, што яна прадстаўляе нейкі агульны працэс, праўда ж? Вось, а тут, бачце, яшчэ і гравію насыпалі, чаму мы не сыпалі яго, ну, халера і выгда. Так, кветкі прыгожыя, пытанняў няма. Людзі ёсць, людзі тут пачываюць, штосьці ядуць, п'юць. Вось гэта я не саджаў. Штосьці яно задужае. Хмызы я саджа. А, гэта паркоўка у нас. Вось яно што. Гэта паркоўка, куды прыязджаюць усе людзі, пакідаюць свае аўтамабілі. Цікава, куды яны потым ідуць адсюль. Ну, уніз наўрад ці, праўда. Хутчэй за ўсё проста сюды ідуць. Дзіўнавата троху пабудавана, як для мяне. Як для мяне дзіўнавата. Вось паркоўка вось тут павінна была быць, мне падаецца. Все ж такі, каб з паркоўкі адразу ісці вось тут па дарожцы, па сцежцы гэтай. Вось, ну і адпаведна патрапіць да рэстарацыі, паразмаўляць. Дзякуй Богу, не адны дзеўчыны, а то і да дзеўчын адных прызвычаюся, што тут заўсёды яны адшываюцца. Хлопец, ты б замовіў, што? Незразумелае надвор'е, мяркую, што ўсё ж такі халадно. Тут у гуртцы сядзіць, а тут не ўцішоцца, гэта ўсё ж такі свэтар. Добра, добра. Усё ж такі, як не круці, але будынак прыгожы. Будынак ці комплекс будынкаў, лепей так сказаць, ён даволі прыгожы. Я задаволены. Было трошкі складана, шчыра скажу, было трошкі складана, і я нават трошачкі стаміўся ўжо напрыканцы, але ў цэлым гэта прынесла нам і досвед. Бачыце, там 262 тысячы ўжо. Вось, і грошыкаў ўжо до 18,5 мільёна. Мы набліжаемся да галоўнай мэты 25 мільёнаў даляраў. Вось на гэтай мапе крэдытаў, не даляраў, крэдытаў. А потым ужо пераедзем на амерыканскі нейкі праект. Ну, на новую мапу, так бы мовіць. Вось, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце ўкраіну. З вамі мы побачымся ў наступных відэа і на стрымах. Калі спадабалася, упадабайце. Калі вельмі спадабалася, падпішыцеся. А мы на гэтым усё. Усім пакуль.